Новый нумар штогадовага альманаха «Жырандоля» выйшаў у свет дзякуючы брэсцкаму абласному аддзяленню грамадскага аб'яднання «Саюз беларускіх пісьменнікаў». Ужо 10 гадоў споўнілася, як быў прадстаўлен першы нумар альманаха. Яго натхняльнікам і арганізатарам выступіла славутая паэтка Ніна Мацяш. Канешне, калі пачалі складваць гэты нумар, кіраваліся тым, што 17-й год 500-годдзя беларускага кнігадрукавання. Гэта, можна сказаць, такая як бы афіцыйная прывязка. Але кожны нумар, канешне, мае сваё нейкае накіраванне. Асноўная ідэя беларускага альманаха – даць магчымасць друкавацца берасцейскім аўтарам, а таксама папулярызаваць беларускую мову і літаратуру. На 300 старонках 9-го нумара матэрыялы больш за 50 аўтараў. Асноўныя жанры – паэзія, проза, творы для дзяцей і асобны раздзел для маладых аўтараў. Таксама прысутнічае літаратурная крытыка і пераклады. Вершы свае пачала пісаць каля 10 год таму, і на старонкі гэтага альманаху я трапляю ўжо другі год. Тэмы вершаў, якія я пішу, яны разнастайныя. Тэмы кахання, тэмы роднага краю, ўсё, што трапляе ў маю душу. Узроставых катэгорый не вызначаюць. Магчымасць друкавацца атрымліваюць усе таленавітыя людзі. Я пісаў пра ўспаміны пра мастака Маеўскага. Ведаеце такога? Быў добры мастак, мы сябравалі. И вот он, когда помер, попросили меня написать про его артикул. Мне больше всего импонирует, понравилась и зацепила рубрика «Юбиляры», где писатели Брещины свои произведения представили и также отозвались о других писателях-юбилярах. Зараз рэдкалегія «Жырандолі» вядзе работу па збору матэрыялаў наступнага 10-го юбілейнага нумара. Юлія Сілюк, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».